Частка другая. Раздел 1. Апейка багата ездзіў. Ледь не штодня даводзілася выпраўляцца ў тую ці іншую дарогу. Дарог большых было 3. Адна, самая кароткая і самая добрая, адразу ля райвыканкама глінянымі каляінамі крута лезла ярам угару. Тут апейка заўсёды ішоў побач з таратайкай, іншы раз памагаючы каню. З гары шырока і далёка была відна зямля. Апейка з ахвотаю глядзеў, як ішлі палі, дзе-нідзе перарэзаныя дарогамі, расквечаныя купкамі дрэў. За сіняватай смугою хораша мякка плылі таполі, купкі далёкіх садоў ды стрэх, абрысы ўзлесяў. Дарога была шырокая і роўная, стары шлях з шумлівымі бярозамі і тэлефоннымі слупамі. Коні тут не толькі ішлі, а і беглі ахвотна, колы лёгка каціліся ў цвёрдых каляінах. Дарога паволі ўсё паніжалася і паніжалася, пакуль не ўпіралася ў нешырокае балота, абапал рачулкі Тур'і, дзе раптам збочвала і ўжо бралася мастком ды крывою падковай грэблі. Адсюль балоты ўжо амаль не адпускалі шлях, ішлі ўвесь час поблізу, край іх добра абазначалі стрэхі і гумныя сады, сёлы тут ляпіліся к самым балотам, так што платы агародаў гнілі ў балоце. Да і самі вуліцы, асабліва ў веснавое разводдзе ці асеннюю слату, падобна было, танулі ў балоце. Людзі тут адвеку шкадавалі кожны шматочак добрай зямлі. Час ад часу балоты нецярпліва падбіраліся да самага шляху, а то і перахоплівалі яго. Ад Тур'і, ад глінішчаў кожныя 1,5–2 кіламетры шлях узыходзіў на чорныя грэблі, тэлефонныя слубы ішлі цераз твань. Пад самы шлях падыходзіла балота і на мяжы раёна. Раён цягнуўся ўздоўж Прыпяці. На карце ў апейкавым кабінеце, якую намалявалі апейку ў школе, раён падобны быў на рыбіну, што ляжала ўздоўж ракі. Мяжа нібы знарок старалася не адыходзіць далёка ад берага, віляла найбольш усцяж яго. Паўз бераг з мястэчка ў процілеглыя бакі ішлі 2 другія большыя дарогі. Абедзве яны ішлі панізу. Адна, прагрукатаўшы брукам галоўнай раённай вуліцы, адразу за апошнімі дамамі ўлазіла густы цёмны сасновы лес, які, абхапіўшы, сціснуўшы з 2 бакоў, не выпускаў яе больш за 20 кіламетраў да самай чыгуначнай станцыі, якую таксама абцінаў лес. І гадзіну, і другую, едучы тут, бачыў апейка нейкі насцярожаны лес. Чуў, як важка ідуць у глыбокім пяску колы, як натужваюцца коні. Адсюль, калі збочваў улева лесам, пяскамі, цераз брады апейка выбіраўся на прырэчныя вёскі да Прыпяці. Управа ж дарога выводзіла яго ў новыя лясы, ў балоты, сярод якіх радкі хат з саламянымі ды гонтавымі стрэхамі, агароды, палі былі як астравы ў зялёным моры. Самая знаёмая была апейку тая дарога, што бегла з мястэчка ўніз паўз Прыпяці. Тут было ўсё асабліва вядомае. Кожны ручайчык, кожная лугавіна, кожны радок крывых каравых верб пры дарозе. Ад таго, што бачыў іх часта, а найбольш, мабыць, таму, што апаноўваў які-небудзь клопат, зазвычай нецярплівы, неспакойны, вочы нярэдка быццам і не бачылі ні верб тых, ні лугавін, быццам не было ў іх нічога асаблівага. Але здаралася і такое, найчасцей ціхімі залатымі днямі, калі сэрца раптам станавілася немаведама чаму надзіва кволае, чулае, што і вербы, і грэблі ішлі ўжо насустрач, знікалі як жывыя, як блізкія. Радасць, нейкая святочнасць, квола, нібы павуціна, трымцелі ўсярэдзіне, калі згадваў,
як ехаў паз гэтыя самыя вербы цікаўным, палахлівым звярочкам. Першы раз у вялікі свет у Юравічы, калі згадваў дробныя драбніцы, што зачаравалі, урэзаліся ў памяць на ўсё жыццё. Тужліва было, калі ўспаміналася, як гэтай вось грэбляю п'янага ачмурэлага везлі на вайну, як гарланіў з братам Саўчыкам «Паследні нынешні дзянёчак», як бацька адварочваўся, жалліва шморгаў носам. Тут ціхі пастарэлы, здавалася, на 100 гадоў, ехаў праз 1,5 года ранены. Асцярожна трымаў на сене забінтаваную нагу. Побач у сені ехалі мірна мыліцы, паблісквалі 2 чорнымі цыратовымі падушачкамі. Каля хаты ён знарок весела скокнуў з гэтымі мыліцамі, а матка раптам у голас на ўсё сяло. Увесь дзень то смех, то слёзы. Другі раз везлі раненага ўжо з Белапольскага фронту. Ногі цяпер хадзілі добра, але куля прашыла верх лёгкага і лапатку. Рука вісела як чужая. Дактары раілі малако, чыстае паветра і адпачынак. Чыстага паветра хапала ўдосталь, а малака не было. Адзіную кароўку абадралі і зжэрлі прагавітаю гайнёю паны ўланы. Не было як адпачываць. Дзе ты будзеш сядзець з ломкам, калі ўсе ў полі, на лузе, ў клопаце? Левая рука пачынала жыць быццам нанава, вучылася рабіць за правую. А потым з шынялём у нехалодныя дні, накінутым на пашкі, ездзіў сам на сельсавецкай каняцы у воласць, спярша сакратар, а потым старшыня сельсавета. Всё быццам сышлося к таму, каб кіраваць сельсаветам, і такая-сякая грамата, прывезеная з армейскай службы, і ранняя сталасць, набытая раненнямі ды вандраваннямі ваеннай пары, і нават калецтва. І праца была важная, патрэбная. І не толькі важная, а і небяспечная. Дасюль, калі ехаў тым балотам, дзе чорны зараснік лез з абодвух бакоў на грэбельку, чуў, як халадзее ўсярэдзіне. Трэба ж ледь не аддаў душу за нішто. От тут вылезла пачвара гэта бандзюга, гаркнула: «А ну, злазь!» Ён ад неспадзеўкі аж абамлеў. Прыпыніў коня, заўважыў, яшчэ 2 вылазяць. Гэта іх, мабыць, супакоіла, што паслухаўся стаў. Гэта і памагло яму. Як ён раптам адкуль узялося, здагадаўся, так спрытна і лоўка апяразаў пугай па вачах таго першага. І як тузануў коня, і як коні рвануў, як здагадаўся ўпасці на воз. 3 разы бахнулі, не пацэлілі. Жыць яму, значыцца, доўга выпала. Добра, што і дарога хутка завярнула, схавала яго. Памагла. Але ж як блізка была нябожчыца старая, каб трохі той свет пабачыў бы. Багата што напамінала дарога Апейку. Напамінала, як ветраным кастрычніцкім днём ехаў у Гомель на курсы, як вяртаўся з курсаў летам з жаданым, сумленна заробленым дакументам пра тое, што ён настаўнік, як ездзіў у валасны цэнтр на партыйныя ды настаўніцкія нарады. Думкі тут кожны раз вялі сваёй сцежкай, то ў дзядзькаву хату, дзе ён адзін вёў 4 класы, у цёмнае лясное сяло, то ў другое такое ж сяло, дзе ён зноў жа быў у сельсавеце, то к таму ці другому знаёмаму той пары. Успаміны прадаўнія бралі Апейку найчасцей, калі ён ехаў к роднай хаце. Калі ж вяртаўся, яго больш апаноўвала тое, што давялося пабачыць у сваёй хаце ў сяле. Было амаль заўсёды тужліва і неспакойна. Шкада было бацьку і матку, якія станавіліся ўжо зусім старымі.
Матка яшчэ завіхалася, калі ён прыязджаў, бо і не чула стомы, а ў бацькі ўсё валілася з рук. Рука дрыжала, калі трымаў лыжку. Слабеў стары не гадамі, а тыднямі. Да трывогі пра бацьку нязменна прыпляталіся супярэчлівыя, блытаныя з жалем і злосцю думкі пра брата, пра Саўчыка. Тое яснае, шчырае, што калісьці жыло між іх, цяпер не толькі не лагодніла абодвых, а рабіла яшчэ больш нецярплівымі, непрымірымымі. Былі не тое, што чужыя, а горш за чужых. Апейка проста ненавідзеў брата, а брат ненавідзеў яго. Нянавісць гэту ён і вёз з сабой, вяртаючыся. Кляў дурную братаву прагнасць, злую зацятасць, што калечыла, паганіла чалавека, шкадаваў матку, якая разрывалася між абодвух. Бяда з братам вельмі трывожыла апейкава жыццё. Мала пра што думаў ён цяпер з такой тугою нярадасцю. Як-ніяк той, хто лез у дрыгву, быў брат. З тымі трыма дарогамі, якія столькі разоў беглі насустрач апейку, якія ён асабліва ведаў, была яшчэ адна, таксама важная, але не падобная ні на адну з трох. Яна пачыналася каля рачнога маяка на пясчаным беразе Прыпяці і вяла вакругу у гарбаты, то па-сяброўску ветлівы, то дзелавіта строгі мазыр. Працавіты белы чычэрын, мерна лапочучы па вадзе, штодня лез насуперак шырокай прыпяцкай плыні. З мая, калі сыходзіла разводдзе, да позняй восені з аднолькавай ахвотай нёс і на нарады, і на суровыя справаздачы. Зімой па аснежанай рацэ была самая роўная і самая зручная санная дарога. Сані дабягалі да акруговага горада весялей спарней, як па беразе. Ад усіх трох галоўных дарог раёна збочвала мноства меншых дарог, дарожак, сцежак. У кожнай дарогі і дарожкі былі свой характар, свой нораў. Мала дзе ў свеце было столькі наравістых, ненадзейных дарог, як на гэтай зямлі. Толькі немногія з іх і нядоўга ціха ішлі полем ці лесам. Большасць, ледзь апейка з'язджаў са шляху ці байчэйшай дарогі, зразу ўлазіла ці ў мокрыя зараснікі, ці ў балотнае куп'ё. Выпаўзала, круцілася поле, млелі на сонцы палоскі звычайна беднай збажыны, нікчэмны колас, худенькія, хваравітыя сцяблінкі. Поле ўсё свяцілася наскрозь, пясок ды пясок. Ішлі палоскі зацярушанай пылам бульбы, вецер прыносіў салодкі пах грэчкі. За вытаптаным выганам амаль заўсёды пры балоце апейку абступалі хаты новыя, пасівелыя ўжо ад дажджу ды ветру, скрыўленыя, абымшэлыя ад даўнасці, за шыбамі, за платамі сустракалі цікаўныя вочы. Чым далей ад вялікай дарогі, тым радзей бачылі тут чужога чалавека. У кожным сяле былі ў апейкі цяпер знаёмыя, прыяцелі. Калі не спяшаўся вельмі, нават кіруючыся далей, ён спыняў каня, завітваў хату. Да выпіўкі ён быў, усе ўжо ведалі, невялікі ахвотнік, ведалі, што, калі галодны быў, не таіўся, не аднекваўся для прыліку і не грэбаваў беднай якой грыбной ці шчаўлявай поліўкай. І ведалі, што любіў юравіцкі госць, як пачастунак, талковую цікавую гаворку. Ведалі і частавалі. Чаго-чаго, а гаворак у апейкавых паездках хапала заўсёды. То нібы пустыя са смешкамі, то сур'ёзныя. Яны апейку былі і радасцю, і абавязкам. Хто, ён ведаў, як далёка панясуць не вельмі багатыя на такія сустрэчы дзядзькі ды цёткі гаворкі гэтыя, як доўга будуць пераказваць, услухоўвацца, дашуквацца не толькі яўнага, а і тайнага сэнсу.
Гаворкі цікавыя і карысныя былі і самому Апейку. Тут у гэтых людзей было мора навін, такіх патрэбных яго душы, якая хацела быць заўсёды з народам. Калі ён ехаў далей, побач часцяком ішло некалькі дзядзькоў, цётак, чародка цікаўных малых праводзілі. За крайнімі хатамі таратайка зноў кацілася пясчанымі каляінамі, разам з якімі ўбягала ў яшчэ адно балото. Абапал зноў мяняліся зараснікі шызаватых лазнякоў ды бліскучага алешніку, зноў ядавіта зелянела раска, цёпла, дурнотна пахла тванню. Трашчала галлё пад коламі, што дробна дрыжалі, курыўся пыл, руды, тарфяны. Адразу збоку грэбелькі млела дрыгва, зманліва зялёная, з буйной травою. Ступі і не выберася. Зацягне, засмокча навек. Доўга ішлі то купы зараснікаў, то высокая бурая трава, то раска з жабамі, то чорная асклізлая ламачча. Балота, зялёная пагібель, як згледзець воку на цэлыя кіламетры да сіняй пасачкі кучаравага лесу. Час ад часу балота змяняў лес, таксама мокры, з балотнай травою, з асклізлым ламаччам. У ім яшчэ вастрэй біў смурод гнілі, яшчэ назольней лезла ў вочы, ў вушы камарэча, што кідалася цэлымі хмарамі. Балота, мокры лес, зноў балота, выспачкі, нават пясчаныя, былі рэдка, сыходзілі ж вельмі скора. Іншы раз лес абступаў пануры, чорны, з такімі зараснікамі, што сонца не магло прабіць, з такой густой навіссю ўгары, што не было відаць неба. Станавілася сярод белага дня цёмна, як увечары. Дарога была ўжо нібы не дарога, а пяшчэра. Колькі не бачыў такіх дарог, а чуў Апейка, як нешта сціскаецца і чарнее, і ў яго душы, як бярэ нейкая маркота, нейкая трывога. Калі ехаў з ім выканкамаўскі возчык Ігнат, Апейка заўважаў, што і ў таго прападае звычайная дарожная санлівасць, у вачах паяўляецца неспакойны бляск, азіраецца мімаволі. Мала дзе даводзілася бачыць Апейку такія агромністыя алешыны, бярозы, асіны, часам дубы, што ціснулі бедную дарогу, прымушалі яе віляць і туды, і сюды, то там, то тут, каляіны прападалі ў лужынах, і вада ў іх была таксама чорная, як дзёгаць. І гадзіну, і другую ішлі, ціснулі з абодвух бакоў магутныя камлі, чорна звісалі галіны, здавалася, ніколі не будзе ўжо ні поля, ні сонца, але нарэшце наперадзе між дрэў выблісквала нешта вясёлае, а неўзабаве сляпілі вочы вольны прастор, радаснае неба, воблакі. Ва ўсім раёне не было цяпер сяла ці нават хутарка, у якіх хоць бы некалькі разоў не наведваўся Апейка. Яшчэ ў першыя паездкі свае па раёне Апейка заўважыў, што людзі ў розных месцах жылі неаднолькава, што тыя, хто жыў падалей ад ракі між балот ды лясоў, багата чым розніліся ад яго знаёмых змалку землякоў, жыхароў пясчанай надпрыпяцкай вёсачкі. Розніліся некаторымі звычаямі, розніліся гаворкаю, раптам прыкмеціў, што ў блізкіх, можна сказаць, суседніх сёлах па-рознаму вымаўлялі адны і тыя ж словы, быццам гаварылі на розных мовах. Дзіўна было чуць, як дзядзькі ці хлопцы аднаго сяла пацяшаюцца з гаворкі тых, што жылі за тым жа балотам з другога боку яго. Пацяшаліся, хоць у саміх гаворка была дзіўная, хоць тыя з другога боку таксама падсмейваліся з іх. Апейка, дабіраючыся да разгадкі такога дзіва, меркаваў, што гэта была, мабуць, памяць далёкай даўніны, калі вёсачкі на сваіх выспах між багнішч
жылі яшчэ больш асобна. Дзе-нідзе сярод палешукоў трапляліся палякі і яўрэі. Палякі, прыкмеціў Апейка, трымаліся купкамі каля мястэчкаў за стенку, яўрэі ж, акрамя тых, што аселі ў мястэчку, жылі па адным, па два, ледзь не ў кожным большым сяле блізка ад дарогі. Палякі корпаліся ў зямлі. Яўрэі таксама нярэдка аралі і малацілі, але большасць кармілася розным рамяством, найчасцей кавальствам ды шытвом. Там-сям спрабавалі гандляваць, любілі зямлю гэтую і цыганы. Не дзіва было Апейку бачыць ці калёсы буданы на грэблях, ці шумлівыя табары на выганах. Не раз самога якая-небудзь прычэплівая смуглявая маладзіца хапала на дарозе за руку, дабівалася расказаць, што чакае яго. І палякі, і яўрэі, і цыганы былі тут свае людзі. Палякі часта радніліся з тутэйшымі, яўрэі мірна курылі на прызбах разам з палешукамі. Амаль у кожным сяле знаходзілася хата, якая давала цыганам цяпло і прытулак на ўсю доўгую зіму. Яны былі ўсе, і цыганы, і палякі, і яўрэі, як ручаінкі, што ўліваліся ў вялікую раку, што самі станавіліся той жа ракою. Раён быў, як вычытаў Апейка в адной краязнаўчай кніжцы, даволі аднародны. Апейка чытаў кніжку ўжо тады, як нямала прыгледзеўся да раёна, і ў словах пра аднароднасць пачуў быццам іронію. Яму здалося, нішто не было больш далёкай ад ісціны, як гэта аднароднасць. Ужо тое, дзе жылі, у якім месцы, розніла нямала людзей. Яго землякі, што ўмелі смаліць лодкі і закідваць у прыпяцкія затокі сеці, не ва ўсім былі падобны на тых сваіх братоў, хаты якіх ляпіліся ўздоўж шляху, якія з вясны да зімы толькі і корпаліся на сваіх перадзеленых, перамераных палосках. Людзі па шляху таксама бывалыя, звыклыя да блізкіх і далёкіх гасцей. Не дзіва тут сустрэць граматнага чалавека. Амаль у кожным вялікім сяле школы, настаўнікі, але ўсё ж гэтыя не такія ўжо галасістыя, не такія вольныя на людзях. Гэтым лодка ды сець, як дзіва якое. Гэтыя не вераць у раптоўную ўдачу, калі за адзін дзень пабагацець можна. Мабыць, таму і гандлююць так ціха, асцярожна, паважна, і далей за юравіцкі кірмаш выбіраюцца рэдка. Рачныя ж, рухавыя, і ў нароўлі сустрэць лёгка, і ў мазыры, і за мазыром. Лёгка набываюць і лёгка трацяць. Зямля каля рэчкі найбольш пясчаная, няўдзячная. Тых жа, што каля шляху, яна падманвае рэдка, ёй больш вераць, больш стараюцца. Тут зямля з прадвечных аратых, векавечных плугатароў. У тых, што за гушчарамі, за балотамі, багата ў чым і сваё асаблівае жыццё і свае характары. За балотамі зямля найбольш паганая. Людзі хапаюцца за лес, шукаюць ратунку ў лесе, з ягадамі, арэхамі, грыбамі запасяць на зіму жалуды, цэлымі гарамі ссыпаюць у засекі. Жалуды любяць свінні, жалуды таўкуць на муку. Хлеб там рэдка без жалудовай дамешкі. Бывае і толькі з жалудовай мукі. Ён у горле як гліна, у жываце бы цэгла. За балотамі настаўнікаў менш школ. З-за балот людзі рэдка выбіраюцца ў свет. Там не дзіва сустрэць цётку ці хлопца, якія век не бачылі ні паравоза, ні парахода. Там больш за ўсё цёмных, хворых на ліхаманку і сухоты, там самыя недаверлівыя, дзікаватыя позіркі. Даволі аднародны. Той, хто пісаў кніжку, цікавіўся этнаграфіяй, як ён казаў, пра этнаграфічны склад жыхароў раёна.
Яго не цікавіла, ён меў права абысці галоўнае, што вызначала стан людзей у грамадстве, стан іх гаспадаркі. Галоўнае, што кідалася найперш у вочы былому сялянскаму хлопцу і цяперашняму старшыні райвыканкама. Не толькі па абавязку, а і як бы ўжо сардэчнай патрэбы раней за ўсё ведвала апейкава цікавасць, якая ў чалавека гаспадарка, колькі зямлі, пахаці, лугу, лесу, быў яшчэ немала ў каго і свой лес. Колькі едакоў сям'і, колькі працаздольных, колькі коней ці быкоў, якое цягло, колькі каров, авечак, свіней. Неабыякавая, нефармальная чалавечая цікаўнасць яго старалася дазнацца не толькі тое, колькі зямлі і лугу, але якіх, і хто тыя едакі ў сям'і, што не робяць, і які той конь, тая карова, якая карысць з іх. Всякія ж зямля і коні бываюць. Ведаў ён не з падручнікаў якіх, а таму, што папахадзіў па гэтых усякіх землях і паездзіў, папарабіў на ўсякіх конях. І яшчэ не забываў ніколі, ці не служыць хто з хлопцаў у чырвонай арміі, дзе, кім. Не забываў не толькі таму, што ведаў, як багата значыў той хлопец у гаспадарцы, а і таму, што помніў, паважаў армейскую службу. Хацеў, каб усе помнілі, армія, то армія, хлопец не на гулях, а на дзяржаўнай службе служыць народу. Значыць, пашана і яму, і яго бацькам ды братам, пашана і ўвага. Бачыў апейка, што і заможныя беднякі не ўсе былі на адзін капыл. Былі сярод заможных багацей кулакі, п'яўкі, што толькі і жылі з чужой крыві, з чужога поту. А былі і такія заможнікі, дзе дастатак увесь набываўся тым, што сям'я ўся, з падрослых працавітых дзяўчат ды хлопцаў, якімі правіць суровы бязлітасны камандзір бацька. Бацька-манарх, бацька-катаржнік, камандзір катаржнай каманды. Былі такія заможнікі, у якіх адно лічылася зямлі больш, як у іншых. Але як зямля тая жаўцела жоўценькім пясочкам, то заможнікі такія праўдзіва нагадвалі голых каралёў. Былі і такі, у якіх за чорнымі, пакрыўленымі сценамі, за сляпымі акенцамі, заткнутымі анучамі, таіліся багацце і хцівасць, пра якія б век не падумаў. Поўная кулацкая дзяржава пад абдзёртай старчай страхою. А другога гатовы былі залічыць у кулакі толькі таму, што ў таго хата відная на ўсё сяло. Выпнуўся, паставіў усім на зайздрасць, лезе ўсім у вочы сваім хорамам, а ў тым хораме век галодныя дзеці, багацце ўсё. Не блізнятамі былі, бачыў апейка, і тыя, каго аб'ядноўвалі адным імем бедната. За тым агульным, добра знаёмым абліччам галечай нішчымніцы, якой яднала ўсіх, бачыў апейка рознасць лёсаў і прычын. Бедныя ад беднасці зямлі, што ты высціснеш з таго пясочку ці балота? Ад недахвату цягла, паспрабуй, разгарніся без каня. Ад таго, што хворыя кармільцы, ад таго, што няшчасці невядома за які грэх сыплюцца, ад таго, што ратоў поўна ў хаце. Всё дай ды дай, а падмогі ніякай. Былі бедныя, што век у працы ў клопаце, і бедныя, што чухаліся і то з лянотаю. Былі век цвярозыя і век п'яныя. Былі такія, што апейка загадзя мог бы паручыцца, ў калгасе апорай будуць. Калгасная гаспадарка на такіх будзе трымацца. Былі і такія, апейка гэта таксама добра бачыў, што не парадуецца калгас прыдбаўшы. Труцень, прыхлябацель, беднасцю сваёй пахваляцца будзе, як білетам на бясплатную паездку ў рай. Што праўда, тое праўда, былі ў балотнай ды лясной старане
у якой апейку выпала рабіць з людзьмі ціхія, рахманы, акурат такія, якімі Палешукоў паказвалі свету старыя спачувальныя кнігі. Але былі зусім іншыя, якія невядома чаму не ўварваліся ў тыя кнігі. Не рахманыя, крыклівыя, задзірлівыя нават. Былі баязліўцы, што дрыжалі перад усім, і зухі, якія не страшыліся ні чорта, ні бога. Была жахлівая цемра і дзікасць, але ж колькі сустракаў, глушэчы сваёй апейка, такіх цётак ды дзядкоў, што хоць не ведалі, як распісацца, і ўвесь век корпаліся на сваёй богам забытай выспе, а былі проста мудрацы. Хоць, здавалася б, павінен быў прывыкнуць. Сустракаў такіх ні аднаго. Ледзь не ў кожным сяле спаткаць можна было такога. Кожны раз захапляўся яснасцю, глыбінёй разваг, шырынёй думання незнаных нідзе, акрамя свайго сяла, філосафаў. Не мог не здзіўляцца, як можна было мець такі ясны, багаты розум пры векавечнай да знямогі працы, пры векавой дзікасці. Ён любіў балотных мудрацоў. У апейкі была проста неадольная слабасць пагаманіць з такімі, падчапіць, выклікаць на спрэчку, ушчаць дыскусію. У кожнага мудраца былі свае меркаванні, свае развагі, свае сумненні. Колькі тут можна было пачуць цікавага і павучальнага яму, які сам нямала пабачыў на свеце. У адным, можа, большасць людзей, з якімі даводзілася сустракацца, былі падобныя адзін да аднаго у тым, як адносіліся да ўсяго, што казалі ім. Нават апейка, свой чалавек, чуў нязменна. У землякоў яго не лішне даверлівасці. Не, яны слухалі апейку. Падобны да іх, ён умеў гаварыць з імі, ведаў, як падысці, яго слухалі і ахвотна, нават вельмі ахвотна, ківалі, згаджаліся, але амаль што кожны, слухаючы, ківаючы, чуў апейка, не забываў ніколі прытым прасейваць усё пра сваё вельмі тонкае, пільнае сіта. У кожным сяле, ды амаль што ў кожнай хаце, у гэтым людзі ў сёлах былі перакананы яшчэ больш за апейку, жылі чым-небудзь выдатныя людзі. У адной славіўся на ўсё сяло пчаляр, які так навастрыўся ў пчалярскай справе сваёй, што нават гаварыць з пчоламі ўмее. У другой дзівосны грыбнік, які дабаў да ўсіх грыбных тайн і век нясе грыбоў утрая больш за другіх. У трэцяй слава ззяе над паляўнічым. Не тое, што лісіц, ваўкоў ды рысяў перабіў не злічыць, у качак пападае са стрэльбы, заплюшчыўшы вочы. Гэты ведае такія сакрэты рыбацтва, пра якія іншым і не снілася. Той такі выдумшчык, што як збрэша, жываты папарвяце. А той так спявае, што за сэрца возьме. Той казачнік, той балалаечнік, той скакун, а колькі майстроў? Касіць, капіць стагі, складваць, жаць, малаціць, веяць, пячы хлеб, варыць патраўку, калоць свіней, рэзаць цялят, праць, ткаць, бяліць палатно, пілаваць дровы, плесці лапці. Багата дзе ёсць чалавеку паказаць свой спрыт, свой талент. Тысячамі самых розных, блытаных, іншы раз, здавалася б, нечаканых вузлоў вязала нястомнае жыццё чалавечыя дачыненні. Стракаты, нястрымна барвісты ішоў перад апейкавымі вачыма свет. Свет складаных, неахвочых да схем з рознымі, часам супярэчлівымі якасцямі, імкненнямі, пачуццямі людзей, жывых людзей. Апейка жыў сярод гэтага свету, сярод супярэчлівасці, блытанасці, загадак. Ён не ўмеў і не мог
змяніць гэты свет на больш зручны, выдуманы. Яму не давалі гэтага ні месца яго ў жыцці, ні характар яго. Штодня, штохвіліны неабыякавым сэрцам чуў ён жывую бяду, жывыя надзеі. Яму долей самой трэба было адказваць жывым, раіць жывым, развязваць бясконцыя вузельчыкі і вузлы. І, трэба сказаць, ён не наракаў. Ён нават давольны быў. З такім багаццем цікава жыць. Жывучы з такімі, разумееш, што ты патрэбны ім, патрэбны справе. Разумееш, што недарэмна хлеб ясі працоўны. У характары Апейкі былі дзве рысы, розныя, несуладныя. Нейкая чуласць, схільнасць да элегічных адчуванняў і разам цвярозасць, практычнасць. Чуласць, элегічнасць яго былі, мусіць, ад прыроды. Пэўна, яны і былі калісьці прычынай таму, што Апейка з усіх жыццёвых доляў выбраў сабе долю настаўніка, ды яшчэ настаўніка літаратуры. Выраслы ля лесу, ля рэчкі, ён усё жыццё быў неабыякавы да лесу, да рэчак, да ціхага і вялікага жыцця прыроды. От і цяпер, жывучы неадступнымі клопатамі, ён увесь час чуў яе з сабою. Ішла пара, якая заўсёды асабліва хвалявала яго — восень. Ён заўважыў яе подступ здаля, са жніўня, калі сонца падымалася яшчэ высока, і ад гарачыні іншымі днямі ашмлелі дрэвы, бабкі, недажатыя палосы, агароды за платамі. Подступ яе радаваў добрым надвор'ем. Палі дружна галелі, зелянелі адно палосы з картопляю. Дарогі былі поўныя працоўнага руху, дзе б ні быў, рыпелі вазы, сунуліся да сяла па загуменных дарогах, уціскаліся ў расчыненыя гуменныя вароты. Не толькі ў халаднаватых гумнах, а і на гарачых прыгуменнях пахла жытам, ячменем, аўсом. Там і тут рады снапоў пры сценах аздаблялі чорныя гумны, як паясы, снапы сушылі. Дзе-нідзе цупалі ўжо цапы. Восень далічвала летні плён. Што ж, Апейку не было чаго быць недовольным гэтым плёнам. Яно было не пустое, не гультайскае, можна ўжо сказаць, мінулае лета. Як і ў тыя гады, нязбытным вялікім клопатам лета былі дарогі. Трэба было, як і ў тыя леты, карыстаючыся тым, што балоты падсыхаюць, што сярод лета ёсць трохі вольнага часу, ладзіць грэблі, правіць, лажыць масты. Дарогі былі вечнай бядою. Хоць нямала за мінулыя гады наладзілі. Клопату хапіла і на гэтае лета. Хопіць і яшчэ, мабыць, не на 1 дзесятак гадоў. Паваждацца давялося немалам, але клопат, што ні кажы, не прапаў попусту. Яшчэ 2 грэблі новыя у самую балотную глухамань, яшчэ некалькі падсыпалін, наладзілі старых, пералажылі шчарбатыя падламаныя масты, збудавалі трохі новых. Можна, не хвалячыся і не прыбядняючыся, сказаць, тое-сёе зрабілі. Вядома, да ладу яшчэ далёка, дарогі яшчэ багата дзе рэжуць без нажа, але всё ж тое-сёе зрабілі. 1 верасня школьны званок паклікаў малых у 3 новыя школы. Апейка ў той вераснёвы дзень дапаў да адной з іх у Мокуці. Сам бачыў, колькі радасці ўцехі было ў бацькоў і дзяцей. Усё сяло, старыя і малыя, сышліся як на свята. Заняткі доўга нельга было пачаць ад таго, што кожнай матцы, кожнаму бацьку хацелася паглядзець, як будуць іхні ці іхнія вучыцца. Потым разышліся, праўда, па палосах, па гумнах, але вечарам, каб не было Апейкі, спаілі б з радасці далікатнага настаўніка.
адзінага пакуль на ўсю школу. Свята праўдзівае было. І апейка не дзівіўся. Раней трэба было перціся ў школу за цэлых 7 кіламетраў, ды летні ўсё лесам па незлічоных лужынах, якія летам не высыхалі, цераз балота за куранямі. І лес там быў найбольш чорны, непралазны, поўны ўсякага звяр'я ды гадаўя. В саміх Юравічах тут былі і апейкава задума і яго кіраванне зрабілі інтэрнат для дзяцей з далейшых сёл. Школ другой ступені ў раёне не густа, пакуль што поўная толькі адна. Дык от і няхай будзе сталы прытулак усім, хто хоча ісці з балот да святла. Няхай будзе цёплы куток і страха перад вучобай пасля вучобы. Не ўсякаму бацьку ёсць на што наняць іх у мястэчку. Сам-насам апейка радаваўся, ганарыўся нават як асобным дасягненнем, што ў гэтым годзе школы будуць не толькі з апалам. Дрывамі удалося забяспечыць школы непагана, дзецям не давядзецца мерзнуць у халодных класах. У гэтым годзе ва ўсіх школах будуць для дзяцей гарачыя снеданні, хлеб і чай з цукрам. Ва ўсіх школах цяпер ёсць тытаны ці бачкі гатаваць чай. Ёсць хлеб і ёсць цукар. Гэта ўжо нешта ад будучыні. Гэта ўжо, можна сказаць, з'ява сацыялізма. Цяпер, калі восень відна не па нейкіх асобных прыкметах, а ўладарыць усюды, беспадзельна можна ўжо скінуць з душы трывогу пра ўраджай. І налілося ўсё, і выспела, і прыбралі з поля. За ўсе зернавыя можна быць спакойным, і за жыта, і за ячмень, і за авёс. Тое леташняе лета было няўдалае. Зернавыя ўрадзілі слаба, што вымакла з вясны, а што пагарэла, і людзям было мала, і перад дзяржавай у даўгу засталіся. Не выканалі нарыхтовак. Была цяжкая восень. У трывозе аб людзях, з усякімі непрыемнасцямі зверху за нявыкананы план, і яшчэ больш цяжкая зіма і вясна. Людзі ў некаторых сёлах дамешвалі ў муку жолуд, пяклі з жалудовага цеста. Ні адной сям'і, некалькім сёлам гразіўся голад. Трэба было памагаць з багацейшых сёл ратаваць колькі змогі. Памагалі і выратавалі. Узялі з гэтых багацейшых сёл, выціснулі з кулакоў. Тым сім дзякаваць ёй падсабіла акруга. Пасля ўсяго асабліва неспакойныя былі і вясна, і лета, таму і асаблівая радасць, што не падвялі. Ураджай сёлета непаганы, калі раўняць нават з тым, што збіралі ў добрыя гады. Жыццё павінна выправіцца. Цяпер неспакой толькі пра картоплю, каб з ёй добра было ўсё. Восень пакуль, не прыдумаеш лепшай, золата не восень. Дні, як адзін, сонечныя, лагодныя, неяк надзіва чыстыя. Всё навокал у ласкавай, дзівоснай яснасці. Всё агорнута млявым велічным спакоем. Белаватае неба, далёкія і блізкія лясы, трава пры дарогах. Усім гэтым небам і зямлёю прырода нібы кажа: я папрацавала немала, нашчыравалася за вясну ды лета, і от хачу пакволіцца ў спакоі. Яна, можа, і мае права на спакой, а людзям не да яго, не да спачыну. Людзі поўныя клопату, адвечнага асенняга імкнення, і таксама повен клопату апейка. Толькі ў клопаце яго не адна сям'я, не адна гаспадарка, тысячы сем'яў, дзесяткі вёсак і вёсачак, раён. Цупаюць цапы ў тысячах гумнаў. За палямі, за барамі і зараснікамі, за абшарамі балотных чаратоў і асакі цупаюць у дзённай яснасці і ў чорныя з першым подыхам холаду ночы пры святле
лятучых мышаў. Звіняць і ўдзень і ўночы яшчэ нечастыя калгасныя малатарні. Удзень танчэй, як бы празрысцей, уночы басавіцей. Гул іх яшчэ не ўсюды звычны, і таму вяселіць асабліва. Ён як нейкая новая і вельмі звонкая мелодыя ў даўняй песні восені. Людзі начамі пры святле ліхтароў і на сваіх гумнах і каля малатарань выглядаюць толькі незвычайнымі. На стрэхі, на сцірты, на поле ліхтары кідаюць вялізныя цені. Ад ценяў гэтых людскія рукі з бичамі цапоў, з віламі, нібы рукі асілкаў. Самі людзі выдаюцца асілкамі. Можа быць, яны ёсць асілкі. З ночы ў ноч да світання цупаюць цапы, гамоняць малатарні, людзі робяць, не шкадуючы сілы, да знямогі. Цяпер самае галоўнае — хлеб. Хлеба трэба ім, трэба гарадам, трэба арміі. У хлебе жыццё народа і магутнасць краіны, якія будуюць пяцігодку. Хлеб гэты, якога раён дасць небагата, толькі некалькі кропель у хлебным моры краіны, але і яны не лішнія. Краіна жыве нялёгка, не раскошна, кожная кропля на ўліку. Першымі ў акрузе былі чырвоныя абозы з іх, з Юравіцкага раёна. Адзін абоз павёў Калінкавіч на станцыю новы сакратар райкама Башлыкоў. З другім у няблізкую дарогу ў Хвойнікі выправіўся Апейка. Апейка вёз абоз сёл, якія былі бліжэй да Хвойнікаў. Збіраліся на шляху. Вазы з сёл ішлі к шляху цераз грэблі, цераз масты па польных дарогах, з жалезных абадоў цёк то руды, тарфяны, то белы, як мука дарожны пыл. Па шляху рушылі разам, вазы з мяхамі збожжа паўзлі па белых, пясчаных каляінах, між старых і шумных бяроз, праз сёлы і міма сёл, міма хат, наводдаль ветракоў, што паважна круцілі крыламі. Ехалі пад вясёлыя маршы і полечкі куранёўскага гарманіста Алёшы, пад песні возчыкаў, між якіх асабліва стараўся Міканор. Калі ж гарманіст і ахрыплыя возчыкі сціхалі, пад доўгі задуменны гоман тэлефонных правадоў. Толькі сцяг на пярэднім возе увесь час весела, агніста хадзіў пад лагодным, цёплым ветрам. З полечкамі ды кадрылямі прагрымелі коламі па бруку галоўнай вуліцы мястэчка, паўз балота выбраліся ў строгі сасоннік далёкай станцыі, апыленыя, прытомленыя, з прытомленымі коньмі, але гаманлівыя, галасістыя. Пра гэтыя абозы пісалі потым газеты. Гэта была падзея не толькі для раёна, але і для акругі, і, можна сказаць, для рэспублікі. Башлыкоў чуў сябе тады героем. Абозы гэтыя як бы прагрымелі аб тым, які кіраўнік, якога палёту прыехаў у раён. І трэба сказаць, што для абозаў гэтых ён нямала пастараўся. Так што пачатковы гэты яго трыумф быў зусім заслужаны. Але, як і здаралася не раз мінулымі гадамі, пачаўшы першымі, набыўшы шумную славу рэспубліканскага маштабу, всю гэту славу неўзабаве ж страцілі, ганебна адсталі. Незважаючы на ўсе старанні сакратара райкама, на яго вялікае шкадаванне. Апейка, вядома, таксама шкадаваў, што нарыхтоўкі зацягваюцца, але ён перажываў спакайней, быў і характарам больш стрыманы, і аб славе не так бедаваў, і, галоўнае, браў тое, што здарылася, як пакуль няўхільную бяду. Яна не першы раз абыходзілася з ім так. Всё ж бяда гэта і яго тачыла. Дарогі рэзалі, прымушалі траціць попусту столькі часу і сілы. Каб мог палічыць хто-небудзь, колькі патрачана іх за ўсе гады, колькі паламана адных калёс, ператомлена коней.
Ва ўсім раёне ні адной вярсты чыгункі, ні адной станцыі. Палавіна вёсак кіруе на станцыю в адзін суседні раён, другая ў другі. І як не выгадвай, і ў адзін і ў другі бок менш як па 30-40, а каму-нікаму і па 50 кіламетраў не выходзіць. Тут як ні старайся, хоць абозы будуць рыпець не толькі ўдзень, а і ноччу да ранку. Всё адно не ўправішся добра, всё роўна раён спозніцца. Такія дні Апейка нецярпліва думаў пра той блізкі і далёкі час, калі і па іх лясных ды польных дарогах запыляць аўтамашыны. Это была яму адна з самых дарагіх мар. З добрымі дарогамі ды машынамі, быў ён упэўнены, глухая старана іх вельмі хутка зменіць сваё аблічча, стане краем багацця і культуры. Машыны, лічыў ён, борзда разгоняць застаялую дзікую цішыню, радасна панясуць у знябытыя вёскі шчырыя і шчодрыя дарункі гарадоў. Пакуль жа ужо не першы год ён недавольна паглядваў на раку. Усцяж раёна больш за паўдзесятка прыстаней. Чаму б не арганізаваць хоць бы вывазку паставак па рацэ на баржах? Ужо не раз гаварыў, дабіваўся в акрузе, ў Мазыры, адтуль пісалі, званілі ў Мінску, Кіеў ва ўпраўленне параходства. Нічога не дабіліся. Не было барж і буксіраў. Не ўправіліся вывезці і палавіны збожжа. Падаспела бульба. Все рынуліся на поле капаць картоплю. Абапал усіх дарог, на ўсіх палосах даўно ўжо не зялёных, рудых, зеляніна бульбоўніку пасохла, парудзела даўно заклапочаныя постаці і старыя, і малыя. Все, хто можа рабіць, падкопваюць, выбіраюць картоплю, зносяць у кучкі ці ў кашы на вазах. Над полем, над дарогаю зняў дзень пяшчотная сонечнасць. Дні пагодныя, як на заказ, чыстыя, вельмі ціхія. Галасы як бы звіняць, але ціха. Усюды плавае бабіна лета. Бабіным летам абчапляны рудыя кусты бульбоўніку, трава пры дарозе, чапляецца яно за ногі, за крылы таратайкі. У конскай грыве таксама бабіна лета, і спакойная мудрая журлівасць над усім, і пахне дымам. Там і тут на полі белыя дымы, паляць сухое бацвінне. Пякуць бульбу, радасць малым, і грэюцца старэйшыя. Зямля ўжо не летняя, стынуць рукі, днём яшчэ цёпла, а ночы волкія, важкія, і ранкамі на бульбоўніку на траве белыя махры інею. Паўзуць і паўзуць полем вазы з лазовымі кашамі, вазы з кашамі на полі, на дарогах, на прыгуменнях. Пры гумнах летня ў кожным двары ладзяць капцы, картоплю ўкрываюць ад зімніх халадоў. Вялікія, доўгія, як аборы, капцы ссыпаюць пры калгасных дварах. Доўгія капцы гэтыя яшчэ ў навіну, як і самі калгасныя аборы. Ідуць вазы з кашамі к вялікім раённым дарогам, па шляхах з бярозамі і вербамі, з тэлефоннымі слупамі. Палавіна вазоў в адзін раён, палавіна ў другі. На станцыях зноў людна і тлумна, сыходзяцца, ціснуцца дзесяткі, сотні вазоў, храпуць і ржуць коні, раз-пораз ускідваецца лаянка, гатова загарэцца бойка, кожнаму хочацца прабіцца да вагаў раней. Зноў Апейку бярэ трывога аб вывазцы. Марудна ідзе яна, за кругі штонедзень званкі, запытанні, як з нарыхтоўкамі, як план, напамінкі, што бульба Ленінграду і Маскве, накачкі падводзіць акругу. Нібы ён вінаваты, все таму, што ён не хоча ці мала хоча, каб было лепш. І от жа, хоць не вінаваты, хоць ведаеш, няма на табе віны, а ездзіш ужо як вінаваты. Гаворыш ужо ў сельсаветах, у калгасах, у вёсках неспакойна, сам падганяеш ужо і сам накачваеш,
хоць часта бачыш, што ўсё гэта і нядобра. Неспакой, гарачка, нервы не вытрымліваюць. Спакой, дзелавітая разважнасць не ўдаюцца. А можа, такое зімы ад таго, што ён адчувае, цішыня гэта асенняя не такая лагодная, як магло б здацца, зманлівая. Нельга паддавацца яе мірнай супакойлівасці. Спакою няма. Спакой нам толькі сніцца, правду казаў Блок. Нярэдка сустракаюць у сёлах незычлівыя, недобрыя позіркі. Нярэдка позіркі людзі хаваюць душы, стараюцца ўтаіць, што там у іх. Заўважыўшы яго блізка, спяшаюцца адысці падалей і на сходы вечарамі не проста склікаць. Доўга сыходзяцца і не ўсе. Паўзуць нядобрыя чуткі, што гэты год цвёрдыя заданні будуць не толькі кулакам і сераднякам, нават маламоцным, што не абмінуць потым і беднякоў, у которых будзе што ўзяць, што забіраць будуць усё дачыста, што павязуць усё ў горад рабочым і партыйным. Не в адным сяле чуў ён. Кулакі шэпчуцца, згаворваюцца, гатовы падняць галаву. Харчаў сказаў, што ў яго ёсць дакладныя матэрыялы пра тое, што рыхтуецца змова. Не ціхая, зусім не ціхая гэтая залатая асенняя цішыня. І ў гэтую восень, як і летась, натыкаяся на спробу ўхіліцца ад здачы абавязковых падаткаў, як і летась дзе-нідзе спрабуюць утойваць збожжа і бульбу. Адгаворка ўсюды адна: падаткі не пад сілу, здаваць няма чаго, ні ўгаворы, ні пагрозы часта не памагаюць. Наводзіцца арганізоўваць актывістаў. З іх помаччу знайшлі не адзін тайнік, схованку збожжа і бульбы, знайшлі, рэквізавалі. На саміх тых, хто хацеў ухіліцца ад падаткаў, ашукаць, аформілі некалькі спраў, перадалі ў суд. 5 найбольш злосных пасадзілі нават. Можа, таму так востра чуеш прыроду, што бачыш, колькі яшчэ сярод людзей ёсць нялюдскага. Работа старшыні райвыканкама не для беленькіх рук. З дня ў дзень прыходзіцца лезці ў гразь, браць яе сваімі рукамі, ачышчаць зямлю ад гразі. Это толькі збоку здаецца, што работа яго лёгкая. Таратайка са скураным сядзеннем, возчык Ігнат, свой кабінет у раённай сталіцы, прэзідыумы за сталом з чырвоным сукном, слава і ўлада. Работа старшыні райвыканкама — гэта работа таго будаўніка грэблі, які першы ідзе і ў ваду, і ў твань, першы сячэ зараснік, вядзе дарогу і па полі, і цераз балота. Работа байца і маленькага аддзялённага камандзіра, які з сакратаром райкама без адгаворак, галавою сваёй і сэрцам адказвае за ўсё, што дзеецца ў раёне у такі складаны час. І радасць, і неспакой вечны ў сэрцы, і ў дзень, і ўвечары, і начамі, і ў сёлах, і ў мястэчку, і ў дарозе. Адтаго ён і так часта ў дарозе па сёлах, няма ніколі спакою. Радасць увесь час клопатам, радасць, вясёлы імпэтны гуд калгасных малатарань прыглушыў мернае цупанне цапоў ужо не ў адным і не ў 2 сёлах. У кожным сельсавеце між цеснага бязладдзя мізэрных палосак шырокія, прасторныя абшары калгасных уладанняў. Яны шырэй сталі за год. Касыя рады аратых адзін пры адным ступаюць калгаснымі палямі. Баразна пры баразне пакідаюць за сабой вільготную свежасць пахкай зямлі, рыхтуюць да новага калгаснага засеву. Не толькі аратыя з коньмі, нястомныя трактары, пыхкаючы сінім дымам, гаманліва па-маладому порстка рушаць, як новыя працаўнікі, пачынальнікі новых, знаных пакуль толькі ў марах часоў. За гумнамі, за крайнімі агародамі
Пры дарогах растуць нязвыкла розныя двары з доўгімі аборамі і свірнамі. Іх складваюць са старых свірнаў і гумнаў, для іх прывозяць з лесу смалістыя сосны. Хораша тады пахне свежай смалою на калгасных дварах. Калгасаў пакуль небагата. 9 калгасаў у раёне, як астраўкі сярод даўняга балота. Але бяда не толькі ў тым, што іх мала лікам, большая бяда, што амаль у кожным мала народу і, што яшчэ горш, мала парадку. Ладу мала. Мала калгасных будынкаў, жывёла найбольш па ўсім сяле па розных хлявах. Будаўніцтва ідзе слаба, тэхнікі вельмі мала, і людзі не заўсёды старанна працуюць. Без вялікай ахвоты, як бы аглядваючыся назад. Свядомасці не хапае. І агітацыя не заўсёды даходзіць. Невядома, як зацікавіць, запаліць іх. Багата што яшчэ невядома, і чым далей, чым шырэй разгортваецца калгаснае, тым больш гэтых загадак. Але галоўнае, як дабіцца, каб людзі стараліся, каб рабілі ад усёй душы, каб любілі і зямлю, і коней агульных, як любяць сваё адзінае. Багата клопату і неспакою было ў Апейкі. Але над усім, і дробным, і нядробным, было адчуванне блізкіх, вялікіх падзей. Подых гэтых вялікіх падзей чуўся ўсё мацней і шырэй па меры таго, як сыходзіла восень, набліжалася зіма. Другая частка апейкавага жыцця была ў мястэчку. Тут нязменна канчаліся ўсе яго вандраванні па раёне. Тут быў на тым баку, што бліжэй да Хвойніку, да Прыпяці, яго дом. Палавіна дома, у якую ён усяліўся па праву старшыні райвыканкама, тут была жонка Вера, былі малыя, сын яго большы, Володя, і шчабятуха Ніначка. Вяртаючыся пад поўнач ці пад досвітак, ён падыходзіў да чорнага акна, ля якога ён, здавалася, знадворку чуў цеплыню іх пасцеляў, цеплыню іх сну. Прытульваўся, прыслухоўваючыся да цішыні там. Ціха, радасна стукаў. Ён чуў асцярожны шорхат, што адразу адзываўся на яго стук. Вера прачыналася так хутка, нібы і не спала. Момант бачыў ці ўгадваў цьмяны абрыс яе твару, што прыпадаў да шыбы, нецярпліва пералазіў каля сцяны плот, скакаў на двор, чуў з ганка, як яна адчыняе хатнія дзверы, як у потімку ідзе праз сенцы, стукае засаўкаю. Цяпло любага чалавека, цяпло роднага дома. Як чуў Апейка іх пасля холаду, беспрытульнасці дарог, пасля чужых канап і ўслонаў, пасля навалачы турбот. Вера тулілася да яго, вся поўная маўклівай пяшчоты, ды і ён, казаць праўду, чуў сябе так, нібы і не было ў іх тых 8 гадоў, 8 гадоў пад адной столлю. У пакоі заўсёды напагатове чакала лямпа, у потімку Вера шамацела запалкамі. Да таго часу, калі Апейка звыкла намацваў кручок і вешаў паліто, лагоднае жаўтлявае святло ўжо адводзіла цемру. Ціхая пяшчотная цеплыня бруілася ў сэрцы. Калі Апейка на пальчыках ступаў у непрычыненыя дзверы, станавіўся пры ложках. Ніначка ляжала на матчыным. Кожны раз, калі ён глядзеў на яе, вейкі яе пачыналі чула дрыжаць. Нярэдка яна прачыналася, момант санліва, няцямна пазірала абы куды. Тады бацька шаптаў што-небудзь супакойлівае, і яна паслухмяна заплюшчвалася. Сын спаў на бацькавым ложку, каля другой сцяны, найчасцей носам у падушку, так што Апейку звычайна былі відны толькі кволая шыя ды неспакойны віхорчык на макаўцы.
Спачатку восені ён прыязджаў штодня і ў вялікай трывозе. Дачка гарэла ад шкарлятыны. Баяўся за дачку, баяўся за сына, ложак якога тады перастаўлялі ў сталовую. Цяпер бяда была ўжо ззаду. Дачка выдужала, і, на шчасце, Володьку хвароба абмінула. Трывога ныла хіба трохі, як успамін пра нядаўняе, як няжжыта і яшчэ дамешка да радасці, ад якой радасць, можа, толькі чулася вастрэй. Адышоўшы ад дзяцей, ён сядаў за стол, аглядваўся, быццам хочучы без слоў даведацца, як тут жылі, што рабілі. Володява торбачка з лемантаром і сшыткам на канапе, падрыхтаваная пад матчыным прыглядам назаўтра да школы. Сын пачаў працоўнае жыццё, з восені стаў вучыцца. Апейка яшчэ не зусім прывык да гэтай перамены. Калі думае пра Володю, разам з радасцю паяўляецца часта і шкадаванне. Нялёгка малому. Вунь там ля парога канькі, сын катаўся. Бацька амаль бачыў ужо, як ён, чырванашчокі, шчаслівы, уваліўся ў пакоі. Каленкі, бок, у лапіках снегу, падаў ці дурэў. Ніначыны лялькі на гнутым крэсле, шматкі тканіны, спавівала, люляла ляльку перад тым, можа, як сама пайшла спаць. Сукеначка малой на спінцы крэсла. Вера латала сукеначку. Яны ў такія хвіліны гаварылі мала. Вера не пыталася нічога. Тыя познія сустрэчы больш поўнілася клопатамі. Вымак, мабыць, дождж унь які, перамёрз, мароз унь цісне. Скінь боты, надзень сухія шкарпэткі, перамяні бялізну. Шкарпэткі і чыстая бялізна заўсёды былі напагатове. Спрытна паяўляліся з аблезлага пузатага камода, паслухмяная яе клопату, яе каханню. Праходзіла якіх некалькі хвілін, як апейка стаяў ужо ў сухой бялізне, в сухіх цёплых шкарпэтках, за салодай умываўся, садзіўся зноў за стол, на які яна збірала вячэру. Сабраўшы ўсё, яна садзілася сама, ціхая і маўклівая, поўная спакоем сустрэчы. Нават, калі было што-небудзь важнае, яна звычайна не гаварыла, асабліва, калі гэта было непрыемнае. Такая была ўжо ў яе, ды і ў яго звычка. Нішто не павінна было хмарыць сустрэчу, час радасці. Всяму свая пара. Прыйдзе пара і клопату. Цяпер здарожанаму чалавеку трэба адпачыць, пажыць бясхмарнай радасцю сустрэчы. І радасць жыла, з ёю ён за поўнач на досвітку клаўся спаць, з ёю стомлены, нязвыкла спакойны, чуючы жонку малых, засынаў. Плывец, што даплыў нарэшце да свайго берага. Калі ён уставаў раніцай, яе ўжо не было. Не было і Ніначкі, і Володзі. Володзя быў з ёю ў школе, Ніначка ў дзіцячым садзе. Праз сон апейка чуў, як яна пяшчотным шэптам супакойвала малую, каб не будзіла татку. Як ціха і спакойна загадвала Володзю. Всё гэта праз сон праціналася да яго і знікала. Змора сцірала ўсё. Абуджаўся ён ці сам, ці дачасна будзіў пасыльны з выканкама з якой-небудзь пільнай справай. Апейка, хутка памыўшыся, перакусваў тым, што Вера паставіла на стол, і ішоў на вуліцу у клопатны дзень. Ён часта думаў пра жонку, шкадуючы. Нялёгка ёй, маючы дваіх, рабіць у школе, няхай сабе і напалавіну стаўкі. Ён, вядома, разумеў, чаму яна не хацела кідаць школу. Ён разумеў, школа была не толькі працаю, а і ўцехаю, без якой жыццё было б бяднейшае. Тут, ён ведаў, была не толькі звычка 10 гадоў, тут была і любоў яе, якую нішто не заменіць.
Апейкай не настойваў, каб яна ішла са школы. Яму было даспадобы, што яна жыве, як і раней, не толькі дома актыўным грамадскім жыццём. Сапраўдны грамадскі дзеяч і яшчэ які. Хто, а апейка ведаў, якая з яе настаўніца. І ўсё ж тое, што яна працавала ў школе, рабіла і ў школе і дома, рабіла за дваіх, надмеру турбавала яго адчуваннем несправядлівасці, якую невядома было, як паправіць. Апейка і сам з сабою, з ёй удваіх не раз меркаваў, што можна было зрабіць, каб хоць трохі вызваліць яе, але нічога добрага так і не вымеркаваў. Можна было перавесці бацьку і матку, бабуля глядзела б малых, але старым шкода было кутка, набытку сваіх. Пра тое, каб наняць хатнюю работніцу, і гаварыць не сталі. Наняць яе — это ж всё роўна, што наняць парабка, камуністу, старшыні райвыканкама. Як не думалі, аставалася адно — аддаць Ніначку ў дзіцячы сад, адчынены, трэба для праўды сказаць, пад кіраўніцтвам старшыні райвыканкама. Аддаваць дачушку ў дзетсад, глядзець за Володзем, хадзіць у школу, у крамы, на рынак, рабіць усё, што трэба і што хочацца рабіць. І яна рабіла. Упраўлялася неяк і ў школе, і з дзецьмі, і па гаспадарцы. Праўда, іншы раз і з дапамогаю старшыні райвыканкама, які часам, калі быў зрушаны ці стомлены, наракаў на неўладкаванасць сямейнага жыцця. Яна хоць і крыўдавала на яго ў такі момант, але перамоўчвала яму. Ён злаваўся, бурчаў, але нарэшце астываў, спакайнеў. Найболей жа яны жылі дружна. Як бы не былі напоўнены турботамі дні, было часу, каб хоць коратка, хоць урыўкам пасядзець разам, падзяліцца бачаным, чутым, думаным, няхай сабе найбольш увечары пасля апейкавага дня ў выканкаме, і разумелі яны адзін аднаго з паўслова, часта з аднаго позірку. У другой палавіне дома жыў даўні апейкаў знаёмы Харчаў. Калісьці апейка сам угаварыў былога начальніка міліцыі пераехаць з не вельмі зручнай кватэры, якая была ў памяшканні міліцыі. Радаваўся, калі той пасяліўся побач. Цэлымі гадзінамі, бывала, увечары ці выхаднымі днямі сядзелі адзін у аднаго ў гасцях або на апейкавым ці харчавым ганку. Часам спрачаліся і разыходзіліся найбольш кожны са сваёй цвёрдай думкай, але гэта не шкодзіла нібы жыць мірна нават у добрым сяброўскім ладзе. Толькі ж з часам, асабліва пасля таго, як Харчаў вярнуўся з Масквы, з курсаў, лад сяброўскі парушыўся. І цяпер здараецца пасядзець, пагаварыць, сустрэўшыся на двары, але сядзяць і гавораць ужо, можна сказаць, не як сябры, а як знаёмыя, якім даводзіцца быць на адным двары. Праўду кажучы, цяпер абодва гамонячы нячаста і сядаюць, больш стаяць. Гаворкі цяпер не такія доўгія. Не, гэты нялад не ад таго, што Харчаў зазнаўся пасля курсаў, пасля новага прызначэння. Прычыны тут іншыя. Думкі розныя, розныя погляды. Розныя, як сам жа Харчаў сказаў, прынцыпы. Розныя і цвёрдыя ў кожнага, і ў Харчава, і ў апейкі. Это праверана ўжо не раз, таму цяпер амаль ніколі не даходзяць да спрэчкі, як бы згаварыліся, нашто траціць час марна. Ці дзіва, што цяпер няма шчырасці, прыхільнасці былой, хоць бы такой, як у Веры з жонкай Харчава, добрай, спагадлівай Марусей. І ці дзіва, што жыць цяпер побач з Харчавым, сустракацца не толькі на працы, а і дома, апейку не вельмі даспадобы. Так што в апейкавым доме ёсць
і свае, як кажуць, мінусы. Перакусіўшы сам-насам, замкнуўшы дзверы і схаваўшы свой ключ у кішэню, Апейка выходзіў на знаёмую вуліцу. Кожны раз ранкам пасля вандровак ён ішоў вясёлай хадою чалавека, для якога не абы-якая радасць ступіць зноў на сцежку, па якой не ступаў, здавалася, цэлы век. У такія ранкі вочы яго ўсё бачылі, як бы нанава, як нешта незвычайнае. Добра, лёгка ішлося па вулацы, няхай сабе і была яна вузенькая, без тратуара, вясной увосень гразкая, зімой замеценая паверх платоў гурбамі снегу, вулачка выводзіла Апейку на другую, трохі шырэйшую, таксама без бруку і тратуара, але падсыпаную жвірам. Як і дасюль, перад вачыма Апейкі мяняліся хаты, найбольш старыя, найбольш пад гонтам, все драўляныя, усе з агародамі і агародчыкамі, з безліччу платоў і катухоў. Вясковыя платы і хаты гэтыя выводзілі Апейку на брук галоўнай вуліцы, дзе быў і гаманкі дашчаны тратуар, і там-сям белыя і чырвоныя ганарлівыя камяніцы, дзе грымелі жалезам вазы, дзе святочна чырванелі лозунгі, дзе і было тое, што вылучала гэтае паселішча з іншых, што давала яму права звацца асабліва. Мястэчка, галоўная вуліца Леніна, была даўжэзная, цягнулася ўсцяж гары болей як на 3 кіламетры, пакуль не ўпіралася ў зыбучы пясок, у цёмны хвойнік. Другая такая ж вуліца, также ўсцяж гары, але бліжэй, прыціскаючыся да самага падножжа, ішла ў другі бок між ліп, між вербаў да самай аздобленай хмызнякамі роўнядзі лугавой нізіны. Вясной всю нізіну залівала прыпяцкая паводка, увесь прасцяг быў повен шырокага вадзянога бляску. У вадзе танулі агароды, завулкі, з вады тырчалі платы, катухі, вада лізала ганкі, тады па агародах, па завулках спрытна юрлілі лодкі. Лодкі станавіліся самым неабходным транспартам. У дні і тыдні паводак, здавалася, невядомае мора падступала да хат. Вада разлівалася да самых далёкіх гор на другім баку Прыпяці, так шырока, што сцінала грудзі. Пад лета, раней ці пазней, вада паволі спаўзала, аддавала людзям чарнату мокрай зямлі. За гародамі ды завулкамі вылазілі на волю лугавыя прасцягі, вылазілі проста з вясёлаю зелянінаю і бліскучым россыпам жоўтых красак. Хутка абсыхалі пясчаныя разлогі паўз Прыпяць, бераг быў увесь у пясчаных засыпах пяску, адкрывалася нарэшце дарога да прыстанькі, што ўжо нямарна чакала святочна-белыя параходы. На перарэз гэтым дзвюм бегла з цеснаты гары яшчэ адна вялікая вуліца. Всё ніжэй, ніжэй, між хат, пад саснячкі, у прыпяцкія пяскі к той жа прыстані. Гэта і была асноўная дарога, па якой цераз раўчакі і брады, што амаль не перасыхалі, дабіраўся да Прыпяці ўвесь раён. На гэтых 3 вуліцах і жыла большасць местачковага жыхарства. Гэта, можна сказаць, былі галоўныя вуліцы. Але, як і большая частка самай галоўнай вуліцы Леніна, астатнія 2 галоўныя вылучаліся сярод іншых амаль адной даўжынёй. Былі гэта ў цэлым гразкія і пыльныя вясковыя вуліцы з вясковымі ж хатамі. Акрамя лепшай часткі вуліцы Леніна, толькі невялічкі кавалачак той, што збягала з гары, нагадваў нешта гарадское і брукам, і 2-3 камяніцамі. Всё гэта, самае выдатнае з 2 вуліц, было сабрана разам у тым месцы, дзе абедзве вуліцы скрыжоўваліся.
Тут і было тое, што выклікала пашану да мястэчка ў прыезджых з усяго раёна. Тут былі ўстановы, нардом, аптэка, тут былі магазіны, рыначная плошча, крамкі, прыватныя краўцы і шаўцы. Тут быў цэнтр. У гэты цэнтр і выходзіў цяпер Апейка, вострым позіркам ловячы праявы местачковага жыцця. Толькі што мінуў крыклівых хлапчукоў, якія гайсалі на каньках па доўгай замёрзлай лужыне. Малыя заўважыў адзін местачковы, двое другіх, з вёскі, з інтэрната, пэўна, з другой змены той жа школы на гары, дзе цяпер Вера. Па бруку ляскочуць 3 падводы, вязуць прыкрыты посцілкамі, увязаны вяроўкамі лён. Адзін з возчыкаў заўважыў Апейку, пазнаў, даў добры дзень. Апейка таксама пазнаў, вадавіцкія камунары. Едуць, здагадаўся, у Калінкавічы на станцыю здаваць. Недалёка ад іх спаткаў дзядзьку. Перад калёсамі сівы канёк трухае, дзядзька сядзіць стаўбуном, нібы дрэмля абыякавы, але спакойна гнаны. Вочы з-пад барановай шапкі з адвіслымі вушамі зіркаюць востра, пільна. Пазнаў яго Апейку, але адвёў позірк, нудна нокнуў на коня і зноў нібы задрамаў. На возе нічога, сена толькі для вачэй, але Апейка паручыцца мог бы. Не пусты едзе, вязе нешта. Мяса зарэзанай цялушкі ці, можа, каровы, знаёмаму краўцу або спекулянту. Рэжуць скаціну, што далей больш. Калі не спыніць гэтае вар'яцтва, чорт знае, што будзе. Заўважыў на сцяне аптэкі перарваны ветрам кавалак шпалераў, лозунг «Збор попелу ударная». Ніжні край лозунга вецер вырваў, хоць шпалеры і былі абабіты па краях дранкамі, знізу матляўся толькі язычок шпалеры з нейкімі кветкамі спады-спаду. Ля цёмнай з пачарнелай шалёўкай гуменнай красы цяперашняга нардома цераз усю вуліцу варухліва чырванела. Вышэй тэмпы калектывізацыі, выйдзем на першае месца ва ўсёй акрузе. Апошнія словы былі напісаны танклява і густа. Апейка ведаў па загаду Башлыкова. Башлыкоў, пабачыўшы неўзгоднены з ім лозунг, загадаў зняць яго і дапоўніць. Апейка ўбачыў на сцяне нардома аб'явы. Адна вельмі кароткая, будзе кіно «Два друга мадэлі падруга». Перад другой ён стаў, уважліва прачытаў. 22-го ў нядзелю у Юравіцкім нардоме пачнецца чыстка членаў і кандыдатаў партячэйкі Юравіцкага райкама партыі КПББ. Просьба ўсім беспартыйным мястэчка Юравічы, а таксама і ўсіх сельсаветаў вёсак Юравіцкага раёна абавязкова явіцца, а также падрыхтаваць факты пра работу і недахопы партыйцаў з ячэйкі, асабліва кампраменціруючыя матэрыялы. Все гэтыя факты просьба кідаць у скрынку, якая тут вісіць, або заявіць камісіі па чыстцы ці на самім пасяджэнні па чыстцы публічна. Пачатак чысткі ў 10 гадзін раніцы. Аб'ява датычылася Апейкі. Супрацоўнікі райвыканкама таксама ўваходзілі у райкамаўскую партячэйку. Всё, што аб'яўлялася, было яму ўжо вядома, і тое, што чыстка будзе, і дзе і ў які дзень. Ён чытаў аб'яву і адышоў ад яе з такім выглядам, як бы нічога асаблівага не здарылася, а ў грудзях всё ж зашчымела, нядобра, трывожна. Брала гэтае трывожнае не ўпершыню, але сёння неспакой быў багата чутнейшы. Кампраменціруючыя матэрыялы. Засела ў памяці, не адступала, не ціхла. Глупства! Прымусіў ён сябе адагнаць непатрэбны неспакой. Глупства!
Маё сумленне чыстае, чыстае, і ніхто яго не запляміць, ніхто і нішто. Адсюль ужо блізка было да райкама. Райкам быў у яшчэ новай будыніне з жаўтлявых, толькі трохі пасівелых бярвенняў з вішнёвага колеру бляшаным дахам. Сама па сабе будыніна была падобна на дзесяткі іншых, вылучала яе забывательская рада іншых хіба толькі шыльда «Юравіцкі райкам КПББ». Зробленая недавно ў Мазыры, важная, багатая, серабром па чорным, адзіная на ўсё мястэчка сапраўдная шыльда. Акрамя яе вылучаў райкамаўскую хату яшчэ хіба радок белых чашачак на сцяне з тэлефоннымі правадамі. Апейку пашанцавала. Башлыкоў быў акурат у райкаме. Апейка павітаўся з русявым хлопцам у гімнасцёрцы, памочнікам сакратара, папытаўся, больш для прыліку, што новага, пайшоў кабінет Башлыкова. Башлыкоў быў не адзін, перад ім на крэсле у свіце з пугай у руцэ сядзеў Чарнаштан, старшыня глінішчынскага калгаса. Сам Башлыкоў стаяў насупраць за сталом, стройны, прыгожы, у строгай сіняй гімнасцёрцы і сініх штанах. Звыкла трымаючы адну руку ў кішэню, ён весела адказаў апейку на прывітанне, моцна і энергічна паціснуў руку, зноў павёў бліскучымі, прыязнымі вачыма на Чарнаштана. Па-сяброўску, як старэйшы, мудрэйшы, маладому таварышу свайму, тонам парады сказаў: «Всё гэта настроі, адсталыя настроі, Павел Васильевич. Я вам раю бы поменш прыслухоўвацца на всякіх настрояў, да всякіх гаворачак, цвёрда весці сваю лінію. Дак жа знаць не хочуць нічога». У мяккім голасе Чарнаштана чулася вінаватасць. «Слухаць нічога не хочуць, паслухаюць. Трэба толькі пагаварыць, як належыць, павесці іх, пераканаць, на то і кіраўніцтва, каб кіраваць, весці людзей туды, куды ўказвае партыя. Улічваць асаблівасці селяніна, канечна, трэба, але не значыць, што трэба ісці на паваду ў яго. Нельга ісці на паваду, нельга патакаць всяким настройшчыкам. Весці за сабой, весці вот што трэба. Дак як ты іх павядзеш? Ну толькі й чутно, хто робіць, хто не робіць, толк адзінакі. Всім палачка ў ведамасць. Справядлівасці, кажуць, няма. У іх свая мерка справядлівасці, сялянская, уласніцкая. Ім цягнуцца і цягнуцца трэба, каб зразумець справядлівасць нашу, пралетарскую. Яны прыраслі к старому, всё мераюць старым аршынам. Аддзіраць трэба іх, не шкадуючы, аддзіраць і весці за сабой, весці з кожным днём всё больш людзей. Башлыкоў загаварыў заклапочана, дзелавіта. Мы павінны ўзмацніць тэмпы калектывізацыі. У гэтым галоўная задача, якую паставіла партыя перад нашым раёнам у цяперашні момант. Выкананне яе. Гэта, ясна, будзе немало залежаць і ад вас. Сяло ваша вялікае, віднае, на вас, я заўважыў, паглядваюць і другія. Таму кіраўніцтва раёна спадзяецца, што вы пакажаце добры прыклад іншым. Дак мы, што ж, мы б з радасцю, калі б ладзілася, калі б людзі дружно рабілі. Башлыкоў стаў ля стала, строга задумаўся. Костачкі пальцаў цвёрда, нібы ў лад думкам, пастукалі аб стол. У вас там па ўсім відаць, кулачьё ваду муціць. Карыстаючыся вашай і нашай слепатой і бяспечнасцю, робіць сваю работу. В этом, конечно, і соль усяго таго, што класава чуждыя настроі у вас так развіліся. Сяло у вас заможнае, контррэвалюцыйнага душку хапае,
и, вядома, контррэволюцыйнай прапаганды. А мы развесілі вушы, ударыліся ў спячку, забываем, што вораг не спіць, робіць сваю справу, пакуль мы спім. Трэба будзе спецыяльна прыгледзецца да вашага сяла. Рады будзем, прыязджайце, паглядзіце, а то так і глядзяць, чтоб зноў назад. Назад дарогі, Павел Васильевич, не будзе. Трэба глядзець у глыбіню, у корань. Дарогі назад няма, так і скажыце ўсім. Партыя аглядвацца не будзе, бальшавікі не прывыклі оглядываться. Мы идем к суцельной коллективизации, так решила партия. Коллективы, будучыня сялян, ни одного, ни 10, усіх. И в нашем районе, як и во всей краине. Все, рано ці позна будуть калгаснікамі все. К гэтаму все ідзе. І тыя, хто сягоння яшчэ в аднаасобніках, таксама будуць у калгасах. Все за выключением кулаков. Такая линия наша. Так и скажите людям. Скажу, так мы будем чакать вас. Башлыков, даючы знак, што гаворка скончана, выйшаў за столам. Трэба глядзець наперад, Павел Васильевич. Деловито дадаў, так и быть, у ближайший час подъеду. Сам погляджу, разбяруся. Толькі вот справлюся з неадкладнымі справамі. Ну, ён падаў руку па-сяброўску, дужа паціснуў Чарнаштанаву. Калі Чарнаштан пратупаў ботамі к дзвярам, Башлыков і Апейка праз шыбу глядзелі, як ён падбіраў сена, адвязваў коня, як нетаропка, задуменна выкіроўваў на вуліцу. Да. Башлыков прайшоўся, стройны, па-юначы пруткі ў хадзе. Пастаяў, рашуча крутнуў ручку тэлефона, загадаў, каб далі алешнікі, пазвалі Гайлісам. Вітаю, таварыш Гайліс. Башлыков гаворыць. Дятла няма? Рэдка бывае ён у вас. Не апраўдвай. Башлыков строга хмурыў чорныя бровы, глядзеў кудысьці ў кут вострым позіркам. Ён помаўчаў, як бы даваў Гайлісу час зразумець, што зараз пачне галоўнае. Што там у вас робіцца? Растлумачыць трэба? Я пра глінішчы пытаю. Творыцца, чорт знае, што пад бокам, а вы спіце і сны спакойныя бачыце. Спіце, не бачыце, што робіць пад носам у вас кулач'ё, не бачыце? Ці занялі апартуністычную пазіцыю, што яшчэ горш? Калі не выправіце, будем гаварыць сур'ёзна, на бюро. Перадай гэта дятлу. Да пабачэння. Ён важка палажыў трубку, мелькам зірнуў на Апейку. Думаеш, дарэмна прыгразіўся? Бачу па вачах. Дарэмна так строга з Чарнаштанам? Ён глядзеў проста ў вочы Апейку. Абстаноўка патрабуе. Не такая абстаноўка, каб цырымоніцца. На сілу трэба сіла і упэўненасць і строгасць. Няхай бачаць і чуюць, кіраўнік ёсць кіраўнік. Апейка зразумеў, гэта не так тлумачэнне сваіх паводзін, як павучанне яму, далікатнаму, меккацеламу. Хацеў запярэчыць, але Башлыков сказаў, думаю, глінішчамі трэба заняцца Харчаву. Харчаў няхай зоймецца. Толькі бяда там, відаць, не ў адной агітацыі кулакоў. Трэба, по-мойму, нешта рабіць у самім калгасе. Мы, по-мойму, мала лічымся з псіхалогіяй людзей. Трэба неяк заахвочваць людзей. Чарнаштан это правильно казаў. Заахвочваць. Ох, гэта псіхалогія. Жыць яна не дае табе. Мяняць трэба яе, гэту тваю псіхалогію. Апейка адчуў, што спрачацца безнадзейна. Перамаўчаў. Башлыков зірнуў, дзелавіта патрабавальна. Ну, дакладвай, хваліся, калі ёсць чым.
Апейка сказаў, дзе быў апошнімі днямі, дзе правёў сходы, колькі чалавек уступіла ў калгасы. Машлыкоў дастаў блакнот, перапытваючы, запісаў, стаў расказваць, дзе сам быў. Учора заязджаў на тваю радзіму. Перад сходам зайшоў да старых тваіх. Дай, думаю, пагляджу, як жывуць бацькі нашага старшыні. Так што пазнаёміўся. Спадабаліся і маці, і бацька. Карась хваліў бацьку. Майстар першай маркі ў полі і на рацэ і часнейшай душы. Першы стары ў калгасе, сказаў. Так што хорошае было знаёмства, хорошыя старыкі. Не скарджуся, нібы пажартаваў Апейка. Ён усміхнуўся скупа, хоць добрае слово пра старых і было на радасць яму, і, хоць бачыў Башлыкоў давольны ад душы, чуў Апейка за тым, што сказаў Башлыкоў, недагаворку. Прадчуваў, што той скажа яшчэ штосьці, не такое прыемнае. З чулай насцярогаю чакаў. Ён не памыліўся. Праз які момант усмешка з твару Башлыкова сышла, губы строга сабраліся, глядзеў проста ў вочы шчыра, невесела. А брат? Ну і брат! Спачуваючы, пакруціў галавою. Гэта сваяк? Апейка прамаўчаў. Маўчанне было доўгае, цяжкае. Потым Башлыкоў запытаў. Як ты прагледзеў гэта? Чаму прагледзеў? Башлыкоў паясніў думку. Харчаў казаў, ён памагаў табе пры паляках. Прадукты, патроны табе насіў. Памагаў нам? Бедняком быў? Быў. Перарадзіўся? За гады савецкай улады? За гады савецкай улады. Апейка не таіў, што гаворка гэта для яго непрыемная. Ён не любіў гаварыць пра брата не толькі таму, што гэта была не такая ўжо вясёлая тэма для гаворкі, а найбольш таму, што яму пры гэтым выходзіла як бы апраўдвацца, выгароджваць сябе, рабіць тое, чаго Апейка вельмі не любіў. На шчасце, даказваць гэта амаль ніколі не даводзілася, усе ў раёне ведалі і яго радню, і яго брата. Башлыкову хутка пасля таго, як той прыехаў сюды, Апейка пры народзе казаў ужо ўсё пра брата, не падкрэсліваючы іх няладунь і не апраўдваючыся, проста для таго, каб Башлыкову было ўсё вядома. Ужо тады Апейка зразумеў, што Башлыкоў з анкеты ці з нечых слоў ведае ўсё, як мае быць. І цяперашні напамінак пра брата, і тое, што ён гаварыў з Харчавым, і думка пра тое, што ён, можа, знарок заехаў туды, даведацца самому, праверыць, адазваліся ў душы прыкрасцю. Перад самаю чысткаю якраз звязала ўсё пачутае в адно развага. Было ўсё. І патроны насіў, і ў бедняках быў, цвёрда, са злосцю сказаў Апейка. Башлыкоў, здаецца, зразумеў гэту злосць, паспачуваў. Да, я не хацеў бы мець такога брата. А я яго сам выбраў? Апейка гаварыў груба, хацеў абарваць гаворку. Да, братоў не выбіраюць, гэта правільна. І ты, вядома, калі падумаць, з аднаго боку не вінаваты, як, можа быць, не вінавата і твая старуха маці. І ўсё-такі чорт яго ведае, жыццё ёсць жыццё, ёсць у другі бок у тваёй гісторыі з братам. Кампраменціруе гэта цябе, не ў маіх вачах. Я гавару не пра сябе, а ў народа. Не раскажаш пра ўсё кожнаму. Народ ёсць народ, і не ўсякі зразумее па-чалавечы. Іншы падумае так, пляма ёсць пляма. Сам ты яе набыў, ці табе прыклеілі яе другія.
Розніца, вядома, вялікая, але ідзі ты растлумач кожнаму. Я разумею тваё становішча. Нашто ты мне гэта гаворыш? Сказаў Апейка абурана. Проста так, Башлыкоў не зніякавеў, толькі трохі здзівіўся. Так, к слову прыйшлося. Так от, калі к слову, я не лічу сябе вінаватым за яго ніколькі. Я табе гаварыў не пра віну тваю. Я гаварю пра іншае, ты не зразумеў нічога. Шкада. Башлыкоў і тут адчуваў сябе вышэй, мудрэй, і Апейку зноў запякло абурэнне. Але Башлыкоў загаварыў пра іншае. Адстаём мы з калектывізацыяй. Чаму адстаём? Апейку ад непрыціхлай злосці хацелася пярэчыць. На другім месцы ў акрузе. Башлыкоў заявіў спакойна. Другое не першае. Ён пашамацеў паперамі, выбраў адну. От тут скарга ад веруючых на тое, што зачыняе Малешніцкую царкву. У Мінск скардзіліся. Якая твая думка? Моя думка такая, што трэба дабівацца, каб царква сама зачынілася. Як гэта? Трэба веруючых зрабіць няверуючымі, бязбожнікамі.